Гэта Кліпсайд. Горад без законаў, якім кіруе самы бязлітасны. Галоўны хіліст ад падаткаў. Самы бясстрашны. Ніжэйшы з подлых. Таксама вядомы як мой закадравы голас. Што? Тут нехта нешта сказаў? Не. Про закадравы голас. Не я. Гэта быў я, нікчэмны Гэри, стралок і разбойнік. Знікне монстр, вяртайся на свае ўцёсы. Вейлон, тебе шукае мой О, бацька. Джо, асцярожней. Страшно. Я сказаў, знікні. Гэта шчырая Джо, мой крымінальны партнёр, яна ніколі не хлусіць. Ты ў гэтым прафан. Ой-ой, забыў, што яны так могуць. Уоу, пешаход на фоне, асцярожней! Да не звяртай увагі, я тут міма праходжу. Ну, я пусты. Таксама. Але галоўнае, мы б'ёмся... Стоп, што? Круто! Усе ж я страляю лепш, чым думаў. Ау, Джо, дапамажы, я быў нахабны. Ведай, ты застраліла. Ну, даруй, я засвоіў урок. Насамрэч, я не засвоіў. О, не, яшчэ адзін. Цяпер я засвоіў урок у 2 разы хутчэй. Шэрыф Шышкін, адай грошай, ніхто не пацерпіць. Не ў гэты раз. Сёй той здаў цябе. О не, мой былы партнёр. Чым займаешся? Што? Оу! Ау. Ты ж памятаеш, што гэты горад акружаны монстрамі? Да аб чым ты ўвогуле? Я застрэлю 50 у наступнай частцы. 50. Нават не заплакаў. І няма нічога падазронага, што ты згадаў менавіта гэта. Ды без розніцы, будзь радая, што дапамог. Я нікчэмны Гэри, ужасна подлы стралок. Я нават застрэлю чалавека, таму што ён на мяне паглядзеў, а потым заб'ю яго, бо ён памёр. Піў, піў. Проста прыкінься, што ты ў дазоры. Ладно. Вітаю? Враг! Усё добра, можешь оставаться там. Ай, мае 4 вока. Окей, гэта было дзіўна. Не, не было. Гэта было жудасна. А зараз я цябе з'ем. Хопіць! Я нікчэмны Гэри, самы подлы стралок. Я застрэліў шэрыфа, бо быў пануры і страляў яго ўвесь дзень. Сапраўды? Так. Я настолькі подлы, што забіў усю мою банду, бо мой пісталет быў занадта цяжкі з-за патронаў. А яшчэ я досыць доўга цягаў увагу дурнага павука, каб збегчы з яе павуціны. Ауч, але што больш важна? Ага! Гэта было выдатна. Якога чорта ты? Так, што тут у нас? Падобна на тое, што Корды злавіла нешта акрамя мух. Гэй, Янис, вітаю, сама смерць.
Цудоўна. Як наконт аддаць нам маленькага каўбоя? Пачакай хвілінку, ты толькі што казала, што... О, калі ласка, Корді, займіся ўжо чым-небудзь карысным. Пашукай здабычу ці што-небудзь такое. Дарэчы, без карыснасці. Будзеш зноў шукаць ежу каля майго гнязда, я адарву тваю маленькую галоўку. Ты забізяпу! Я назбіралася мяне зжэрці, пакуль вы тут не з'явіліся. Ты не думала, што я магу зрабіць нешта больш, чым проста стаяць і глядзець? Пачакай, ты маеш на ўвазе мяне? Каго? Я шкадую аб столькіх рэчах! Мяркую, вы куды больш мне спадабаецеся мокрымі месцамі. Ты заступіўся за мяне. Не, я думаю, я праецырую ўласныя праблемы. Уф, гэта было... Гэта было ачмурэнна, ты быў такім ачмурэнным. Я збіраўся сказаць, што фізіка сумнеўная, але так, я быў ачмурэнны. Пачакай, сур'ёзна? Яны былі такія ме-ме-ме, а ты такі... Возьмі вечку і закрый ёй гэта. Ты кінуў ім выклік. Я хачу быць такой жа, як ты. О, я нават не ведаю. Жыццё разбойніка няпростае, і гэта было досыць крутое, што ты зрабіла сама. Я зраблю гэта што заўгодна. Ну, калі ты ўжо бачыла, наколькі я чмурэнны, баюся, у мяне няма выбару. Воу, монтаж гэта небяспечна. Корді, я не думаў, што мы будзем рабаваць. Рукі ўверх, вы акружаны. Што? Але я не... Вы ніколі не возьмеце нас жывымі. Але мы гатовы выслухаць прапановы. Корді, гэта выйшла з-пад кантролю. Усё добра, я займуся гэтым, я цябе не падвяду, абяцаю. Добра, тады смерць. Вейлан. Боже. Што за чартаўшчына тут адбываецца? О, боже, яна кажа з паўднёвым акцэнтам. Гэй, адчапіся ад майго партнёра. Аднойчы я забіла чалавека проста за бізяку. Пашачак рудненькі, прабачце. Вейлан, растлумач. Гэта не мая віна, яна збіралася мяне з'есці. Мне падабаецца твой капелюш. Я вучу яе, як быць стралком. Але, Джо, ты павінна была бачыць, як мы забілі таго птерадактыля і саму смерць. Ну, не саму смерць, ты не можаш забіць смерць. Ну так, гэта гучыць лагічна. Ну, Відавочна. яна вернецца. Але, ў любым выпадку, мы гэта, я проста... Пачакай, што? Ладно, я троху ўжо забыла мову жудаса надакучлівых мух, але я думаю, яна хоча ад нікчэмнага Гэры капялюш. Шалік? Не звяртаць увагі, я проста перайшоў. І што гэта было? Дык, ты засвоіш свой урок ці... Я магу яго засвоіць падчас дуэлі. Толькі гуценька. Корді, я ўсё прыдумаў. Што? Нічога, час дуэлі. Гэй, смерць! Чаму б табе не выбраць кагосьці з твайго метафізічнага стану існавання? Рыхтуйся, смерць. Я зраблю з табой тое, што павінен быў зрабіць пры першай сустрэчы. Прадэманстраваць табе ухваленне. Разумееце, я сёння сёе-тое усвядоміў.
Боже, мне так цікаво, що там відбувається. Виглядає так, быццам ён спраўляецца. Таким чином, мораль епізоду, коли ти когось підтримуєш досить довго, то можеш примусити його зробити що завгодно. Хто у нас у добра смерть? Так, ти. Ти заслужила зорочку? Коли ласка, не забивай мене. Ведаеш, тэхнічна, калі ты будзеш нашым шэрыфам і абараняць наш горад, то будзе менш мёртвых людзей. А ў цябе менш работы, калі ты думала пра гэта. Даруй. Ён нічога не засвоіў. Ты маеш рацыю, я выратую гэты горад. Вось бы і мяне хвалілі за тое, што я нешта зламала, а потым ледзь адрамантавала. А цяпер хто ў дазор? Ды ты жартуеш, я цяпер занадта круты для гэтага. Ау. Так я хачу. Я таксама. Аднойчы я наглядала за кое-чым і адцягнулася ўсяго толькі на 3 гадзіны. Павучиха з намі не ідзе. Гей, Джо, дарэчы, калі месца шэрыфа не было занята. Тады што здарылася з шэрыфам, які быў да гэтага? Не ведаю, застрэлілі. Можа, бандыты. Злачынца так і не злавілі. Ачмурэнна. Роль агучвалі Орел і Вафля спецыяльна для праекта Annibal.net. Калі вам спадабалася, подписывайтеся на наш YouTube канал і суполкі ў сацыяльных сетках. Таксама не забывайце завітаць і подписаться на канал аўтара эпізода. Спасылка знаходзіцца ў апісанні. Чакаем вас на нашым сайце. Яшчэ пачуемся.